Вітаю усіх, хто імкнецца больш даведацца пра тое, што нас чакае. З вами Ольга Старасціна і навіны з будучыні. Эти изменения должны быть, потому что Лукашенко не вечен. Хто, калі не Лукашенко? За главу государства Александр Григорьевич Лукашенко. Оказывается, ёсць альтэрнатыва. Может, президентом будет. Лукашенко ведае, хто гэта і робіць захады. Этим мы занимаемся давным-давно. Ці залагодзяць робасабакі праблему бадзяжных жывёлінаў у Беларусі? Распавядзём пра навацыі ў таксоўках. Можно чек? Какой чек? Што замест таксометру? Чековая лента. Ага. Хто ж, калі не Лукашенко? Гэтае пытанне хвалюе беларусаў ужо шмат гадоў. Некаторыя нават баяцца, што больш не будзе ў Беларусі такіх крэпкіх хазяйственнікаў, такіх народных, такіх актыўных, як Лукашенко. Насамрэч жа Лукашэнак аж занадта. Клонаў Лукашэнкі ў нашай краіне ствараюць паводле метадычкі. Там распісана ўсё, што і як робіць Лукашенко, бо насамрэч ён робіць адно і тое ж ужо роўненька 31 год. Ні Лукашэнкам не думаць, не прыдумляць нічога новага не трэба, яны проста паўтараюць. Паглядзіце, як нават і Юрый Караеў, нядаўна прызначаны старшыня гарадзенскага аблвыканкаму, ужо стаў копіяй Лукашэнкі. Па-першае, на ўсё і на ўсіх кіраўнік мусіць глядзець з вышыні. Видны же с высоты каждый камень на поле. Камни мы собрали просто все, я скажу так. Камяні прыбралі. Цяпер з верталёта правяраюць, ці скошаная трава ў людзей. Другі паводле значнасці занятак высокапастаўленай асобы наведаць кароўнік. Даільныя апараты праверыць, ды з цялушкамі і бычкамі пагутарыць. Иди сюда. А пасля аграрыяў сабраць, ды павучыць іх, як сельскую гаспадарку весці. Деньги с закупки перекинуть на зарплату ассимиляторов. Повысив молоко, мы минусуем приплод. На прадпрыемствы з'ездзіць, працаўнікоў мясакамбінату навучыць кілбасу рабіць. Ды малочку пракантраляваць, каб добрая была і расейцам падабалася. Пра народзец не забыць, працаваць яго навучыць задарма. Для гэтага на суботніку кіраўнік адное дрэва саджае, а людзі 8 гадзінаў адпрацоўваюць. Ну і найважнейшае, канешне, абараніць сваю ўладу, а таму міліцэйскія ды вайсковыя справы ў прыярытэце. Як вучыць сілавікоў рэжым любіць і колькі гэта бюджэту каштуе, нам не паказваюць. Затое дэманструюць, як самі са зброяй спраўляюцца. Хто ведае, ці бачыць Бог такую двудушнасць, таму на ўсялякі выпадак і ў царкву кіраўнік мусіць схадзіць. І спорт справа дзяржаўная. Хто, як невысокапастаўлены чыноўнік, навучыць футбалістаў па мячы біць? Бросила одноременно. І фільмы не здымуцца, і спектаклі не паставяцца без чыноўнікаў. Спеваць таксама моцны бок кіраўнікоў. І Лукашенко спявае, і чыноўнікі падпяваюць. У асабістае жыццё людзей залезці і ў гэтым, як Лукашенко. Замужем. Нет еще. Вышла, хорошего мужика нашла. Женились здесь, лучше белорусских девушек нету. Ну чым не Лукашенко, робіць усё тое ж самае. Наиболее критичные. Але мы знайшлі адрозненне. Гарадзенскі двайнік Лукашэнкі не цураецца народу, з простымі людзьмі размаўляе. Я бы поблагодарить вас, что нашли время на личный прием. На вуліцы ў чарзе паваду сярод людзей стаіць. Калі трэба, то і удар трымае. А калі хоча, анекдот раскажа. У каждого врача есть свое кладбище, но у логопеда откуда, конечно? А галоўнае, яму важнае меркаванне людзей. Если бы так можно было завоевывать любовь людей, я только и делал бы, что снимал бы галстуки. Лукашенко за такое здымае не гальштук, а чыноўнікаў з пасады, калі тыя пачынаюць падабацца людзям.
Так было з папярэднікам Юрыя Караева Уладзімірам Каранікам, які цяпер сядзіць у застенках Акадэміі навук. По-моему, вы даже в социальных сетях ввели какой-то блог, и он пользовался авторитетом. На пасадзе старшыні аблвыканкаму ён выйшаў за межы лукашэнкаўскай метадычкі. Порой свершившееся превосходит самые смелые предположения. За гэта яго хутка вывелі з арбіты ўвагі людзей. Я думаю, Караеву передай должность. Бо на пытанне, хто калі не Лукашенко, выбарцам мусяць адказваць. Няма каму, акрамя Лукашэнкі. Вот мне повезло. Але найчасцей беларусы кажуць, абы не Лукашенко. Ён з чыноўнікамі як у багну зацягвае нас у мінулае. А мы з вамі рушым у будучыню. Калі вы глядзіце нас на YouTube-канале Белсат Лайв, пастаўце, калі ласка, лайк. Ды падпішыцеся на канал. Хто найлепшы сябар чалавека? Быў сабака і цяпер сабака, які не брэша і не кусае. Робасабакі ў Беларусі ўжо не дзіва. Гэты ездзіць на грамадскім транспарце ў Бабруйску. Гэты гуляе ў Менску. Привет. А гэты падтанцоўвае на Белагра. Робасабака часты госць на выставах дасягненняў Беларусі. Хаця ён дасягненне кітайскай вытворчасці. Затое ў Расіі кітайскіх робатаў выдаюць за сваіх, як той казаў, без зазрення совесці. Гэтага сабаку, каб не распазналі, абцягнулі тканінай. А кітайскіх гуманоідных робатаў Юнітри G1 на нядаўнім пецярбургскім эканамічным форуме нават камуфляваць не сталі. Сказалі, што аднаго клічуцца Робертам, а другога Володзем. І цяпер думай, гэта расейцы проста нахабныя, або Расія ўжо рэгіён Кітаю. Пойдем. Не ведаю, як вы, а я ўжо чакаю, калі робаты стануць даступнымі. На планеце жывуць 8 мільярдаў людзей, а тым часам бывае цяжка знайсці кампанію для нейкай забавы, а робаты ўжо і гуляць умеюць. Швейцарскія даследнікі навучылі чатырохногага робата Эні мала гуляць у бадмінтон з людзьмі. Ён можа нахіляць корпус, падскокваць і падбягаць да валана. Але самае цікавае, ён навучаецца як сапраўдны спартовец. Праз алгарытмы з падмацаваннем паводле прынцыпу «спрабуй, рабі лепш, перамагай». Распрацаваны алгарытм кіравання можна адаптаваць як да гуманоідных робатаў, так і да іншых задачаў, напрыклад, да пошукава-ратавальных аперацыяў і хатніх паслуг. Гэтым жа гульцам яшчэ вучыцца і вучыцца. У Пекіне адбыўся першы ў гісторыі футбольны матч паміж гуманоіднымі робатамі, дзе штучны інтэлект кантраляваў усё, ад тактыкі да ўдараў па мячы. Гульні праходзілі ў фармаце 3-3, і хоць часам выглядалі яны камічна, гэта стала сапраўдным прарывам у свеце робататэхнікі. У будучыні мы можам арганізаваць матчы паміж людзьмі і робатамі, але для гэтага трэба гарантаваць ім поўную бяспеку. Галоўнае ў гэтым турніры тэставанне алгарытмаў і рухаў. Прагрэс. З гэтага месяца ўсе беларускія таксісты мусяць выкарыстоўваць касавыя апараты або іх лічбавыя аналагі. Дзякуючы праграмнай касе, кошт паездкі будзе разлічвацца на падставе звестак GPS-навігацыі. А тым часам у свеце таксоўкі ўжо ездзяць без кіроўцы або нават лятаюць. Кампанія Tesla запусціла ў Тэхасе сервіс беспілотных робата-таксовак, якімі кіруе штучны інтэлект. Ілон Маск пахваліўся і тым, што таксоўка Tesla Model Y сама проста з заводу прыехала дадому пакупніка. А ў Вялікай Брытаніі пасля паспяховых выпрабаванняў электрычнага паветранага таксі VX4 плануюць масавае выкарыстанне пілатаваных лятальных апаратаў з вертыкальным узлётам і пасадкай, што здольныя стаць альтэрнатывай гарадскому транспарту. Гэта ўпершыню адбылося ў еўрапейскай паветранай прасторы. Тут значна больш жорсткія правілы, чым у ЗША. Калі б мы былі ў ЗША, можна было б узляцець у пустэльні, дзе вакол нічога няма, і лятаць на ўласную рызыку. На гэты раз мы узляцелі як звычайны самалёт, а праз 6 месяцаў здзейснім такі ж палёт, але з вертыкальным узлётам. VX4 разлічана 4 пасажыраў і пілота. Ён здольны лятаць у гарадской прасторы з мінімальным шумам і без выкідаў, з максімальнай хуткасцю пад 200 км на гадзіну. Поўная сертыфікацыя лятальнага апарату чакаецца да 2028 года.
Усе шансы апярэдзіць еўрапейцаў мае дубайскае аэратаксі. Камерцыйныя палёты там запланаваны на 2026 год. Плануецца, што спачатку таксі будзе даступна на 4 пляцоўках у Дубаі, у тым ліку каля аэрапорта і ў цэнтры горада. Усё, што мы спраектавалі ў гэтым самалёце, ад канструкцыі да таго, як ён узаемадзейнічае і лятае ў паветранай прасторы, зроблена з улікам бяспекі. Архітэктура самалёта распрацаваная так, каб у кожнай сістэме было шматразовае рэзерваванне, каб ніводзін збой не мог паставіць пад пагрозу жыццё пасажыра. Доўгатэрміновая мэта кампаніі Джоўбі зрабіць паветраныя таксоўкі даступнымі для ўсіх. Але ўсё ж на пачатку на нізкія кошты падарожжа такім транспартам лепш не разлічваць. Штодня ў беларусаў ёсць нагода паскардзіцца. То лета халоднае, то спякотнае, то дажджы, то сонца, то вецер. Але пры гэтым, якія прыгожыя віды гэтым летам нам падаравала прырода. То серабрыстыя аблокі, то зянне, а якая поўня і зоркі. Але не ўсё можна пабачыць на ўласныя вочы. Дапамогуць нам аптычныя прыборы. У Чылі завяршылі будаванне аднаго з наймагутнейшых тэлескопаў у свеце – абсерваторыі Веры Рубін. Назіранне будзе весціся кожную ноч цягам 10 гадоў. Абсерваторыя будзе здымаць усю бачную частку неба, ствараючы самы поўны таймлэпс-фільм пра то, як змяняецца космас у часе. Гэта адзін з найбуйнейшых тэлескопаў, спалучаны з найбуйнейшай у свеце камерай. Мы зможам зразумець, што адбываецца на цёмным баку нашага сусвету з таямнічай цёмнай матэрыяй і цёмнай энергіяй, якія складаюць больш таго, што існуе вакол нас. Адзін з ключавых аб'ектаў, што назірае тэлескоп, гэта звышновыя зоркі. Чым адметныя гэтыя зоркі, калі яны выбухаюць, яны ззяюць заўсёды з аднолькавай яркасцю. Менавіта таму мы можам выкарыстоўваць іх своеасаблівыя касмічныя маякі для вымярэння адлегласцяў у сусвеце. На нашых вачах пачынаецца эра касмічнага кінематографу. На наступным тыдні будзем адзначаць дзень месяца. Маленькі крок для чалавека, вялікі для чалавецтва, сказаў Ніл Армстронг, калі ступіў на месяц 56 гадоў таму. Няхай і вашыя крокі вядуць да адкрыццяў і перамог. З вами была Вольга Старасціна. Да сустрэчы ў будучыні.